Людзі здаўна выкарыстоўвалі для вымярэння часу падзеі, якія перыядычна паўтараліся. Лягчэй за ўсё было адлічваць суткі, па змене дня і ночы. Назіранне за месяцам дазваляла вызначаць змену месяцаў. Месяц круціцца вакол зямлі. І разам з зямлёю вакол сонца. Мы бачым месяц як круглы аб'ект або аб'ект у выглядзе сярпа у залежнасці ад узаемнага палажэння месяца, зямлі і сонца. У часе маладзіка месяц знаходзіцца на прамой лініі паміж зямлёй і сонцам, і таму на начным небе ён не бачны. Прамежак паміж двума маладзікамі людзі ў старажытнасці лічылі месяцам. А год – гэта час, за які зямля здзяйсняе поўнае абарачэнне вакол сонца. Змена аднаго года іншым заўсёды была для людзей сакральнаю падзеяй. Заканчваўся стары год з ягонымі ліхтугамі і клопатамі, і людзі з надзеяй на лепшае віталі новы год. Рымскі імператар Юлій Цэзар у 46 годзе да нашай эры загадаў лічыць пачаткам года 1 студзеня. Дарэчы, студзень, Януарыюс, названы так у гонар рымскага бога Януса, у якога было два твары. Адзін твар глядзіць у будучыню, а другі у мінулае. У наш час большасць людзей на планеце святкуе Новы год у ноч з 31 снежня на 1 студзеня. Зямля круціцца вакол сваёй восі, і разам з ёй Новы год перамяшчаецца з усходу на захад. Першымі яго сустракаюць на Тонга, у краіне, размешчанай у Ціхім акіяне. Потым у Аўстраліі, Японіі, Кітаі і ў Еўропе. Праз 8 гадзінаў пасля сустрэчы Новага года ў Беларусі свята дабіраецца да Флорыды. А апошнімі святкуюць жыхары амерыканскага Самоа. Новы год – гэта адно з самых любімых і вясёлых святаў. Шкада толькі, што мы святкуем яго раз на год. Пачакайце, але ж ніхто не забараняе святкаваць Новы год часцей. Для гэтага патрэбна толькі падарожнічаць. Пачнем з Кітая. Новы год у гэтай краіне пачынаецца ў дзень зімовага маладзіка. Гэтая астранамічная падзея адбываецца ў розныя гады ў розныя дні, з 21 студзеня па 20 лютага. Цыкл маладзік-поўня-маладзік складае 29 з паловай сутак. За год адбываецца прыкладна 12,4 такіх цыклаў, што і прыводзіць да зрушэння з году ў год даты кітайскага Новага года. Першы дзень кітайскага Новага года пачынаецца з запуску феерверкаў. У 2025 годзе ён прыпадае на 29 студзеня. Святкаванні доўжацца 15 дзён і заканчваюцца святам ліхтароў. Каб адзначыць Новы год Наўруз 21 сакавіка, можна прыехаць у Заходнюю Азію, Цэнтральную Азію ці на Каўказ. 21 сакавіка – гэта дзень вясновага раўнадзенства, калі светлавы дзень і ноч роўныя па працягласці. Гэты дзень многія народы, у тым ліку і нашыя продкі-славяне, лічылі пачаткам вясны і святкавалі ў гэты дзень Новы год. Традыцыйна ў гонар Наўруза накрываецца хафт-сін. Гэта такі святочны стол, на якім знаходзіцца 7 прадметаў, назвы якіх у персідскай мове пачынаюцца на літару сін. Гэта могуць быць яблыкі, абляпіха, халва, воцат, прарослая пшаніца ці сачыўка, кветкі гіяцынта і часнык. 13-15 красавіка Новы год Сонг-кран святкуюць у Тайляндзе. У гэты час заканчваецца спякотны сезон, і неўзабаве павінен прыйсці сезон дажджоў. Хатнюю статую Буды абмываюць чыстае вадою з пялёсткамі ружаў і язмінам. На вуліцах людзі абліваюць адно аднаго вадою,
каб выклікаць дажджы, неабходныя для атрымання добрага ўраджаю рысу. Карэннае насельніцтва Новай Зеландыі, мауры, лічыць пачаткам Новага года дзень, калі на начным небе становяцца бачнымі ўсе зоркі сузор'я Пляяды ці Матарыкі. У 2025 годзе гэта адбудзецца 20 чэрвеня. У гэтую ноч праводзяць цырымонію хаўтапу. Выбіраюць прадукты, што маюць дачыненне да зямлі, напрыклад бульба, да неба, напрыклад птушка, да прэснае вады, напрыклад вугор, і да марской вады, напрыклад малюскі, і гатуюць іх у адным рондалі. Калі ежа гатовая, зачынены рондаль выносяць з хаты. Сям'я збіраецца вакол яго, каб згадаць блізкіх, якія памерлі. Затым рондаль адчыняюць, каб пара з яго магла падняцца да зорак. На гэтым цырымонія завяршаецца і пачынаецца святкаванне Новага года. 24 чэрвеня 2022 года Матарыкі ўпершыню адзначалася ў Новай Зеландыі як дзяржаўнае свята. Рош-Хашана, габрэйскі Новы год, пачынаецца на маладзік, які здараецца ў верасні-кастрычніку. У 2025 годзе гэтае свята будуць адзначаць 22-24 верасня. Свята пачынаецца з таго, што раніцай у сінагозе трубяць у шахвар, духавы музычны інструмент, зроблены з рога жывёлы. Падчас святочнай бяседы людзі ядуць белы хлеб і яблыкі з мёдам. Апоўдні габрэі збіраюцца ля вадаёмаў, рэкаў, азёраў ці мора і чытаюць вершы і малітвы са свяшчэннае кнігі Торы. 20 кастрычніка 2025 года будуць святкаваць Дзівалі, індуісцкі Новы год. Гэтае свята яшчэ называюць фестываль агнёў, і яно сімвалізуе перамогу дабра над злом. Традыцыйна для гэтага свята ствараюць ранголі, маляўнічыя малюнкі малітвы з каляровага пяску ў атачэнні свяцілень. У ноч з 31 кастрычніка на 1 лістапада Новы год Самаін святкавалі кельты, нашчадкі якіх цяпер жывуць у Ірландыі, Шатландыі і іншых краінах. У гэтую ноч адчыняецца брама паміж светам людзей і светам чароўных істотаў, дазваляючы ім абцаваць адно з адным. Галоўны элемент Самайна – агонь. Каб ачысціць сябе ад усяго дрэннага, людзі скакалі праз вогнішча. А друіды кідалі ў вогнішча косці і па малюнках, зробленых агнём, прадказвалі будучыню. Канец снежня, пачатак студзеня – час самых доўгіх начэй у паўночным паўшар'і і час святкавання калядаў і Новага года. А яшчэ гэта час падарункаў. У ЗША падарункі прыносіць Санта-Клаус. Распавядаюць, што неяк святы Мікалай падкінуў гаманец з грашыма ў хату бедняка, у якога было 3 дачкі, і не было грошай ім на пасаг. Святы кінуў гаманец у камінную трубу, і ён упаў у панчоху, што сушылася перад камінам. З тых часоў Санта-Клаус, пролятаючы ўначы на аленевыя запрэжцы, раскладвае падарункі ў панчохі ці шкарпэткі. У франкамоўных краінах падарункі прыносіць Пэр Наэль. Напярэдадні калядаў дзеці пакідаюць ля каміна свой абутак, а таксама моркву для асла гэтага святога. Пэр Наэль прымае дары, і калі дзіця паводзіла сябе добра, пакідае ў абутку падарункі. У Італіі фея Бэхвана пранікае ў дамы праз комін, гэта значыць праз дымаход. Добрым дзецям Бэхвана пакідае падарункі, а дрэнным кладзе ў шкарпэткі вугольчыкі. Падчас Наўруза падарункі прыносіць Аму Наўруз. Раздаўшы падарункі, Аму Наўруз спяшаецца дамоў,
да сваёй каханай жонкі Нане Сарма. Нане Сарма у дзень Наўруза з самае раніцы прыбірае ў хаце і гатуе пачастункі. Пад вечар яна моцна стамляецца і засынае. Калі Аму Наўруз прыходзіць дадому, яму шкада будзіць Нане. Ён пакідае ёй кветкі і павінен зноў выправіцца ў падарожжа. Раніцаю Нане прачынаецца, разумее, што не ўбачыла Аму Наўруза і чакае прыходу наступнае вясны. А в Ісляндыі падарункі на навагоднія святы прыносяць 13 ёльскіх хлопцаў, а яны ж вялікія гарэзы. Жардзіна з аўчарні. Любіць ганяцца за авечкамі, але нязграбны, бо замест ног у яго драўляныя пратэзы. Канававы ёлупень. Хаваецца ў канавах, чакаючы на магчымасць прабрацца ў хлеў і выкрасці малако. Абрубак. Вельмі нізкарослы. Крадзе ежу з патэльняў. Лыжкаліс. Крадзе лыжкі, каб іх аблізаць. З-за недаядання вельмі худы. Гаршкаліс. Падчышчае рэшткі ежы з гаршкоў і рондаляў. Міскаліс. Хаваецца пад ложкам, чакаючы, што хтосьці паставіць на падлогу міску з ежай, якую ён скрадзе. Грукальшчык у дзверы. Любіць бразгаць дзвярыма, асабліва ў начны час, абуджаючы дамачадцаў. Скірны аб'ядала. Аматар паласавацца скірам, ісландскім ёгуртам. Кілбаса цап. Хаваецца ў кроквах вяндлярні і цягае адтуль вэнджаныя кілбаскі. Падглядач у вокны. Любіць падглядваць у вокны пошуках рэчаў, якія можна скрасці. Праз дзверанюх. Мае незвычайна вялікі нос і востры нюх, які ён выкарыстоўвае для пошуку свежага хлеба. Мясны крук. Крадзе мяса з дапамогаю гака. Свечка-хват. Сочыць за дзецьмі, каб скрасці ў іх калядныя свечкі, якія раней рабіліся злою, гэта значыць топленага клушчу, і такім чынам былі ядомымі. І вось гэтыя дзецюкі вырашаюць, ці добра паводзілі сябе дзеці ўвесь год? Але досыць ужо аповедаў. Вельмі хутка наступіць чароўная ноч, і Новы год зменіць стары. Прагучыць старая шатландская песня. Старыя добрыя часы, ці трэба ўспамінаць? Старых знаёмых і сяброў, ці варта забываць? Дык вып'ем, дружа мой стары, за прамінулы час, уздымем келіхі ізноў за мілы даўні час. Вядома, вып'ю чарку я, і чарку вып'еш ты, згадаем з дабрынёю мы ранейшыя часы. І праводзячы з падзякаю стары год, мы з надзеяй на лепшае сустрэнем новы.